Вітаю! З вами Ежен, і зараз ми будемо пераціраць звычайныя думкі. Ад настрою залежыць столькі, што часцяком мы становімся паляўнічымі, каб злавіць не тое, што сам настрой, а яго адгалосак ці нават цень. Без настрою мы быццам чужынцы. Нам свята не свята. Нам няўтульна сядзець на залатым крэсле. Нам нядобра побач з каханымі. Мы злуем без прычын. Мы пакрыўджаныя на ўсіх адразу. Іншым разам нават нейкая агрэсія, якая актыўна знаходзіць сабе выйсце. Карацей, без настрою мы – гэта не мы. Львіную долю часу большасць з нас праводзіць на працы. І калі мікраклімат не спрыяе настрою, то раздражнёных і незадаволеных жыццём людзей становіцца болей. А калі атмасфера на працы выдатная, то і працаваць у кайф. І хаця мой працоўны дзень звычайна цягнецца болей традыцыйных 8 гадзін, я стамляюся нязначна, бо мне пашанцавала з калектывам. Як кажуць, делу время, потехе час. Калі на практыцы захоўваецца такі баланс, то жыццё выходзіць на іншы ўзровень. Калі ты і працуеш, і адпачываеш адразу там, на працы. Аднак працуючы, думкі аб выніку работы, аб поспеху, а адпачываючы, проста пераключаешся і рэлаксуеш. Каб падтрымліваць сябе ў працаздольным стане, неабходна, каб праца і адпачынак чаргаваліся на працягу дня. Нейкая прагрэсіўная методыка тут схавана. Чаргаваць высокае эмацыйнае напружанне з адпачынкам у выглядзе жарта, гульні, сцёба. На сваёй працы падчас перапынку я іншым разам адчуваю сябе на гульні КВЗ, калі выступ бяруць самыя лепшыя каманды. Калі жарт – гэта амаль ідэальна прадуманы ход у шахматах. Калі смешна не ад тупасці, а ад знаходлівасці, нават геніяльнасці думкі. Гэта трэба чуць. Я сам так жартаваць не ўмею. Таму моцна радуюся, што трапіў у такое асяроддзе. Яно каштуе дорага, але багацце гэта ацэньваецца не ў грошах. А ў чым? Можа, у магчымасці гэта ўсё ацаніць і атрымаць асалоду. Ацэньваць зразу ў раз і падымаць сабе настрой, нават адной думкай, што знаходзіся ў калектыве, дзе ўсе адкрытыя, усе нацэлены на вынік і ўмеюць так добра пажартаваць і зняць напружанне. Аднак тут важна, каб чалавек умеў пераключацца са смеху на працу з такой жа хуткасцю, як з працы на смех. Бо большасці людзей толькі жарцікі давай, а развівацца і выконваць абавязкі мала хто жадае. Настрой, а тым больш настрой на працы, моцны сродак прадуктыўнай работы і здаровых адносін да самога працэсу таго, што і як мы выконваем. Хочацца з вамі падзяліцца фотаздымкамі мяне і маіх калег з апошніх свят. Денис, Жека? Курчи Жеки, мне кажется, никого мы не видели еще. Ванька. Да, ну ты что? Женька крутой. Калі вы хочаце працягваць пераціраць звычайныя думкі, то падпісвайцеся на мой канал. Спадабалася відэа? Стаўце дзякуй. І абавязкова задавайце свае пытанні пад відэа ў каментарах. Мяне завуць Ежен, пабачымся.